У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Марыя Дзекан. Вітаю вас. Палепшыць якасць сардэчных аперацый у Віцебскім абласным кардыялагічным цэнтры адкрылі рэнтген-аперацыйную ў складзе ангіяграфічнага кабінета. Стан спраў у жывёлагадоўлі Глыбоцкі раён стаў месцам правядзення выязной калегіі Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання Беларусі. Каралева спорту атлетаў з усіх раёнаў паўночнага рэгіёна сабрала першынство в вобласці па лёгкай атлетыцы ў праграме Алімпійскіх дзён моладзі. Захаванасць статку ў сельгасарганізацыях на асаблівым кантролі ў прэзідэнта краіны. Кіраўнік дзяржавы запатрабаваў забяспечыць бездакорнае выкананне тэхналагічнай і працоўнай дысцыпліны, якасную работу ветэрынарнай і заатэхнічнай службаў. Стан спраў у жывёлагадоўлі Віцебскай вобласці абмеркавалі на выязной калегіі Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання Беларусі. Яна прайшла ў Глыбоцкім раёне з удзелам міністра Юрыя Горлава і старшыні аблвыканкама Александра Суботціна. Кіраўнікі раёнаў, галоўныя жывёлаводы і ветэрынарныя ўрачы пабывалі ў некалькіх гаспадарках і азнаёміліся з асаблівасцямі кармлення і ўтрымання жывёлы. Падрабязней Інна Кірыенкава. На Глыбоччыне сканцэнтраваны ўвесь цыкл вытворчасці жывёлагадоўчай прадукцыі ад вырошчвання да перапрацоўкі. Аднак сёння па шэрагу паказчыкаў раён саступае перадавым рэгіёнам краіны. Адна з праблем – захаванасць маладняку. Для стварэння належных умоў утрымання жывёлы будуюць новыя жывёлагадоўчыя памяшканні ў адпаведнасці з сучаснымі патрабаваннямі. Адно з такіх у гаспадарцы за радзіму ўзвялі летась. Аб'ект разлічаны на 400 галоў статку. У раёне такіх пабудавалі 4. Строили 1 год помещение хозспособом. Общая стоимость вышла 400 тысяч рублей в месяц зарплаты и все. Это из новейших технологий, рекомендованными руководством области. И мы вот взяли на заметку себе и построили. Указали, что у нас автоматически не открываются окна, надо это сделать и поделать вентиляцию на крыше. Дощатое помещение строится в Золотой подкове. Планируется построить в этом году 5 профилакторий на 100 мест в 5 хозяйствах. Ну, дальше и арочное сооружение в Голубичах строится, будет уже походить завершение. На будаўніцтве падобных адносна танных памяшканняў для ўтрымання статку акцэнтаваў увагу прэзідэнт краіны. Перад кіраўнікамі раёну стаіць задача да пачатку зімова-стойлавага перыяду узвесці ў кожнай гаспадарцы па адным такім аб'екце. Пры гэтым перагледзець падыходы да ўтрымання і кармлення жывёлы і строга прытрымлівацца тэхналогіі. Гэта прасцей ажыццявіць на сучасных комплексах, такіх як у гаспадарцы Мярэцкія. Аб'ект на 1200 галоў статку пабудавалі летась, пакуль ён запоўнены толькі на трэць. Бездакорнае выкананне прафесійных абавязкаў, адказнасць і пільнасць работнікаў – ключ да павышэння вытворчых паказчыкаў. Главное, чего мы должны достичь, это рост качества нашей продукции, рост качественных показателей. Потому что именно от удоя молока от одной коровы, от среднесуточных привесов, от урожайности наших культур сельскохозяйственных зависит экономика агропромышленного комплекса. И вот работать над качественными показателями – это задача наша общая. И как только мы сможем добавить в этом направлении, мы сможем серьезно и прибавить и в уровне заработной платы наших тружеников села через улучшение экономики наших сельскохозяйственных предприятий. Гаворка на калегіі Міністэрства сельскай гаспадаркі ішла і пра аплату працы работнікаў АПК, мяняць падыходы і ўлічваць нагрузку. Не сакрэт, што ад заробку спецыялістаў залежыць прадукцыйнасць усёй жывёлагадоўчай галіны. 1200-1300 рублей заработной платы у телятницы при нагрузке 76 голов телят. Тем более у нее получается, у нее хорошие результаты. То есть это недопустимо, надо подходы пересматривать. И руководству было, поручено посмотреть, и чтобы у этих людей зарплата была достойна. Это в целом по Витебской области. Поэтому сегодня, конечно, в плане наведения порядка именно на старых фермах еще надо где подтянуться, в части благоустройства территории, в части наведения порядка, в части соблюдения технологий. Есть над чем работать. Для жывёлаводаў і ветэрынарных урачоў вобласці ў рамках калегіі правялі навучальны семінар, азнаёмілі з апошнімі распрацоўкамі ў дыягностыцы і лячэнні хвароб жывёл. Інна Кірыенкава, Артём Варзоў, навіны Глыбоцкі раён.
Павелічэнне працягласці і якасці жыцця. Напярэдадні дня медыцынскіх работнікаў у Віцебскім абласным клінічным кардыялагічным цэнтры адкрылі рэнтген-аперацыйную ў складзе ангіяграфічнага кабінета. Гэта дазволіць палепшыць якасць сардэчных аперацый, а таксама пашырыць іх пералік і аб'ёмы. Кваліфікаваныя спецыялісты гатовыя праводзіць умяшальніцтвы пры дапамозе сучаснага абсталявання. У гэтым упэўніўся наш карэспандэнт Сергей Скол. Новая аперацыйная ў складзе ангіяграфічнага кабінета дазволіць як мінімум у 1,5 раза павялічыць колькасць арытмалагічных аперацый, а яшчэ дасць магчымасць выконваць новыя. Таму падзея гэтая доўгачаканая як для медыкаў, так і жыхароў рэгіёна. Раней пацыентаў, якія маюць патрэбу ў хірургічнай карэкцыі парушэнняў рытму сэрца, накіроўвалі ў рэспубліканскія цэнтры, цяпер такія аперацыі будуць выконваць у Віцебску. Выполняется более 1200 операций в год. 40% из них это аритмологические операции. Также ровно 2 года назад у нас открылось аритмологическое отделение в Витебском кардиологическом центре. Мы активно расширяем перечень выполняемых аритмологических операций, внедряем новые методы диагностики и лечения данной патологии. Персонал имеет и квалификацию, и компетенции. Проходили стажировки как на республиканском уровне, так и за пределами нашей страны в Российской Федерации. На урачыстым адкрыцці новай аперацыйнай прысутнічала кіраўніцтва паўночнага рэгіёна, прадстаўнікі сістэмы аховы здароўя краіны і супрацоўнікі установы. Мадэрнізацыя будынка абласнога кардыяцэнтра і новы ангіяграфічны комплекс з усім неабходным ультрасучасным абсталяваннем. Гэта новыя магчымасці для мясцовых спецыялістаў. Теперь у нас есть своя отдельная операционная, где мы можем работать независимо от инвазивных кардиологов. Новое оборудование, новая электрофизиологическая станция, новый аблатор. В процессе наладки, пусконаладки навигационная станция. В перспективе будет новая криоконсоль у нас. Умацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы, будаўніцтва новых аб'ектаў, а таксама даступнасць медыцынскай дапамогі. Сістэма аховы здароўя паўночнага рэгіёна працягвае абнаўляцца. Павелічэнне працягласці і якасці жыцця грамадзян – найважнейшая задача айчыннай медыцыны. Мы сегодня открываем 2 ангиографических комплекса. Один в кардиологическом диспансере, второй в областной больнице. В регионах открывается большое количество обновленных стоматологических кабинетов, большое количество дооснащенных современных лор-кабинетов открылось и в Витебске, и в регионе. Обновляется парк автомобильной скорой помощи. Работа системная, идет на протяжении всего года. Абнаўленне Віцебскага абласнога кардыяцэнтра дасць магчымасць больш аператыўна аказваць дапамогу сардэчным пацыентам і зменшыць рызыку для іх. А галоўнае, гэта дапаможа ратаваць жыцці і захоўваць здароўе тысяч людзей. Сергей Скол, Константин Лебедзеў, навіны, Віцебск. Новыя магчымасці для бізнесу, лічбавізацыю беларускай эканомікі абмеркавалі на рэгіянальным семінары ў Віцебску. Яго ўдзельнікамі ў онлайн і офлайн фарматах сталі больш за 100 чалавек. Гэта прадстаўнікі ўлады, кіраўнікі вядучых прадпрыемстваў і арганізацый, IT-спецыялісты. Эксперты расказалі пра ключавыя тэндэнцыі прымянення сучасных тэхналогій у бізнес-працэсах, а таксама падзяліліся, з якімі праблемамі могуць сутыкнуцца кампаніі падчас лічбавай трансфармацыі. Цифровизация довольно объемное понятие, и можно вкладывать в нее разные вещи. Это и ERP-системы, которые просчитывают и себестоимость продукции от входа до выхода. Мы понимаем, где теряем, где приобретаем какие-то выгоды предприятия. Цифровизация – это и роботизация, в том числе, когда автоматизируются процессы и исключается человеческий фактор. Из современных таких IT-трендов, да, которые сегодня присущи, в целом это применение технологий искусственного интеллекта, это большие данные, те, которые применяются сегодня в различных отраслях экономики. Да, если мы берем, допустим, там, сферу жизнедеятельности, такую как здравоохранение, это определенные, скажем так, диагностические различные методы, применяемые с использованием таких технологий, которые позволяют своевременно выявлять какие-то болезни, которые потом проще на стадии более ранней лечить. Это, допустим, если сфера логистики, это оптимизация каких-то маршрутов, путей, скажем так, доставки. То есть на сегодняшний день в каждой сфере, в принципе, технологии применимы и используются.
Падобны IT-форум зладзілі амаль ва ўсіх абласцях рэспублікі. Віцебшчына стала 5-м рэгіёнам, дзе прайшоў семінар Digital Day. У Кастрычніцкім раёне Віцебска абнавілі дошку гонару. Падчас урачыстай цырымоніі ушанавалі лепшыя прадпрыемствы, арганізацыі, установы і працаўнікоў па выніках работы ў 2024 годзе. Узнагароды яны заслужылі добрасумленнай працай і дасягненнямі ў розных сферах дзейнасці. Прамысловасці, медыцыне, гандлі, будаўніцтве, адукацыі, навуцы і культуры. Кожны ўнёс немалы ўклад у сацыяльна-эканамічнае развіццё раёна. Сярод занесеных на дошку гонару футбольны клуб «Віцебскі», дзіцячы сад «Казка», медыцынскі універсітэт і прадпрыемства «Гардармост», фармацыя і гімназія нумар 1. Узнагароды прафесіяналам уручыў кіраўнік адміністрацыі Кастрычніцкага района Владимир Бялевич. Наш проект – это совместный проект Витебского государственного медицинского университета и Витебского государственного университета имени Петра Мироновича Машерова. Мы вместе с ними создали инновационную программу, которая это нейросеть, которая позволяет загрузить в нее МРТ и КТ снимки, и она выделяет опухоли и строит их истинный объем. Мне очень приятно то, что руководство города, руководство университета отметило мои достижения и таким образом поощрило меня, подав мою кандидатуру на претенденты на доску почета Октябрьского района. Доска почета, какая бы она ни была, районная, городская, областная, республиканская, это для каждого, кто попадает на какой уровень, очень и очень важно и очень почетно. Поэтому я считаю, что сегодня мы будем чествовать победителей соревнования Октябрьского района города Витебска. Это достойные из достойнейших люди труда. Урачыстую цырымонію ушанавання прадпрыемстваў, арганізацый, устаноў і працаўнікоў, занесеных на дошку гонару, прымеркавалі да 85-годдзя ўтварэння Кастрычніцкага раёна Віцебска. За тыдзень работы да 15 гадоў пазбаўлення волі супрацоўнікі наркакантролю Віцебшчыны пры сілавой падтрымцы АМАПа затрымалі 30-гадовага жыхара Докшыцкага раёна. Устаноўлена, што менш за тыдзень таму мужчына ўладкаваўся кур'ерам інтэрнэт-наркашопа. По указанию куратора он отправился в Минский район, где в лесном массиве забрал крупную партию наркотиков. По месту жительства в Докшицком районе он должен был расфасовать товар на мелкие партии и разложить его на территории Витебской области. В ходе досмотра задержанного, а также в тайниках оперативниками обнаружено и изъято около 1 килограмма особо опасного психотропного вещества мефедрон. Следчымі ўзбуджана крымінальная справа за незаконны абарот наркотыкаў з мэтай збыту. Мужчыне пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. Забаронены контент, законныя наступствы. Віцебскія следчыя завяршылі расследаванне крымінальнай справы пра выраб і распаўсюджванне парнаграфічных матэрыялаў. Па дадзеных следства 56-гадовая жыхарка Віцебска яшчэ летам 2023 года зарэгістравалася на спецыялізаваным сайце і пачала размяшчаць відэаролікі са сваім удзелам, доступ да якіх падаваўся за аплату. Дзейнасць жанчыны праваахоўнікі выявілі падчас маніторынгу сацыяльных сетак і інтэрнэт-рэсурсаў. В ходе расследования допрошены обвиняемые и свидетели. Изъята и осмотрена компьютерная техника, предметы сексуального назначения и видеозапись прямой трансляции. Изучено и приобщено к материалам уголовного дела заключение культурологической экспертизы, согласно которому видеозаписи относятся к порнографическим материалам. Проанализировано движение денежных средств по банковским картам, на которые выводились доходы, полученные преступным путем. Па выніках расследавання 56-гадовай жыхарцы Віцебска прад'яўлена абвінавачванне за выраб і распаўсюджванне парнаграфічных матэрыялаў, учыненыя з карыслівых меркаванняў. Жанчыне пагражае пакаранне ў выглядзе абмежавання волі на тэрмін ад 2 до 4 гадоў або пазбаўленне волі на той жа тэрмін. Дабрабыт у прыгажосці. Першая віцэ-міс рэспубліканскага конкурсу «Міс дэпартамента аховы-2025» стала Марыя Рубніковіч з Полацка. Сёлета фінал ладзіўся ў Гомелі і сабраў лепшых прадстаўніц службы аховы з усёй Беларусі. Спачатку дзяўчаты выйшлі на агнявую мяжу. Навыкі валодання зброяй прадэманстравалі 16 фіналістак, пераможцаў рэгіянальных этапаў. У асноўны конкурсны дзень прыгажуні прадэманстравалі творчыя здольнасці і ўменне трымацца на сцэне. Завяршыла шоу дэфіле ў вячэрніх сукенках.
Я всегда такая строгая, всегда все контролирую, потому что профессия того обязывает. А здесь надо было расслабиться, улыбаться. У нас был этап стрельбы, то есть это, в принципе, то, чему нас учили, то, что мы умеем. То есть в этом сложности не было. Импровизация, ответы на вопросы, тоже связанные со службой. Здесь тоже вопросов не было. Самое сложное, я не знаю, наверное, вот просто расслабиться, почувствовать себя девушкой, красивой, показать свою красоту, женственность. Когда стоишь уже в числе 16 лучших, это уже гордость, я считала, победой. А когда тебя называют ты первая вице-мисс вообще, это, конечно, что-то такое нереальное. Меня поддержали все. Рядом была моя семья, муж, ребенок, рядом был мой отдел. Мария, она творческий человек, она в свободное время пишет картины, любит поэзию, и вот в частности на творческом конкурсе она открыла еще один талант актерский, который вот за природной ее скромностью мы, может быть, где-то не замечали. Она поставила сценку на стихи собственного сочинения. У органах унутраных спраў Марыя Рубніковіч служыць з 2013 года. Праваахоўнікам марыла стаць з дзяцінства. Зараз яна добра сумяшчае ролю маці двух сыноў з пасадай міліцыянера роты міліцыі полацкага аддзела дэпартамента аховы. Муж і дзеці вельмі ганарацца поспехамі Марыі і актыўна падтрымлівалі яе ў фінале рэспубліканскага конкурсу. Каралева спорту атлетаў з усіх раёнаў паўночнага рэгіёна сабрала ў Віцебску першынство в обласці па лёгкай атлетыцы ў праграме алімпійскіх дзён моладзі. Спрэчку за медалі вялі 16-17гадовыя юнакі і дзяўчаты. Гэта спартсмены, якія ў будучым плануюць звязаць сваё жыццё з прафесійным спортам. Паралельна на лёгкаатлетычным ядры ЦСК ладзілася і першынство прыдзьмінскага краю сярод юніёраў і юніёрак. Тут сваё майстэрства дэманстравалі атлеты 2006-2007 гадоў нараджэння. Па выніках гэтых стартаў трэнеры і спецыялісты сфарміравалі дзве зборныя каманды, якія выступяць на рэспубліканскай арэне. Затым мацнейшыя лёгкаатлеты прымуць удзел у матчавай сустрэчы Беларусь-Россия. По итогам республиканских соревнований, это уже будет заключительный третий этап отбора на республиканских соревнованиях. В этом году состоится матчевая встреча России и Беларусь. Она пройдет в городе Бресте в июле месяца, во второй декаде, и у спортсменов есть возможность, есть шанс попасть в сборную Республики Беларусь и защищать именно республику уже на международном старте, на международном уровне. Карьера движется хорошо, результаты улучшаются в принципе со временем, прогрессируем потихоньку, делаем тренировки, выступаем на соревнованиях, вполне успешно. На республиках, в принципе, попадают призеры республики, там в беге на 400 метров, 200 иногда. Сейчас готовимся к главному старту сезона ОДМ, затем матчевая встреча. Форма потихоньку растет, надеемся на хороший результат. Сейчас уделяем внимание больше на, наверное, скорость и сами препятствия. Делаем много работ на коротких отрезках. Першынство Рэспублікі Беларусь сярод юніёраў і юніёрак 2006-2007 гадоў нараджэння стартуе ў Гомелі 20 чэрвеня. А праз 3 дні пачнуцца і алімпійскія дні моладзі нашай краіны. Спаборніцтвам прыме Брэст. Важныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін. Актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. На гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Убачымся ў эфіры. По информации Витебска-Балгидромета, завтра по области воблачно, часам дожди, ночью месцами моцные дожди, ветер переменных напрамков 4-9 метров за секунду. Температура повітря ночью +8, +13, днем +13, +16. У Витебску воблачно, часам дождь, ночью моцный, днем умеренный, ветер переменных напрамков 4-9 метров за секунду. Температура повітря ночью +11, +13, днем +13, +15.